На тэрыторыі Беларусі пачаліся супольныя з Расіяй вайсковыя вучэнні «Захад-2025». Са словаў міністра абароны Беларусі Віктара Хрэніна, праходзяць яны будуць пераважна ў Менскай вобласці. Аднак частку манеўраў зладзяць для Польшчы і Літвы. Там пабудавалі два новыя ўмацаваныя раёны. Сцэнара вучэнняў не раскрываюць. У адказ на пачатак вучэнняў суседнія краіны прынялі адпаведныя захады. Польшча размесціць каля 40 000 вайскоўцаў уздоўж сваёй мяжы з Беларусю і Расіяй. Дадатковы персанал і тэхніку на мяжу з Беларусю перакінулі і літоўскія памежнікі. Іхную колькасць павялічылі за кошт вайскоўцаў і добраахвотнікаў стралкоў. Агульнай колькасці вайскоўцаў беларуска-расійскіх вучэнняў не раскрываюць. Літоўская ваенная выведка паведаміла, што ў захадзе 2025 чакаецца ўдзел каля 30 000 вайскоўцаў, але Расія была вымушана абмежаваць маштаб манеўраў, паколькі многія баявыя падраздзяленні цяпер ва ўкраіне. Польшча цалкам закрыла мяжу з Беларусю. Рух транспарту спынілі роўна апоўначы паводле Варшавы і гадзіне паводле Менску. Праезд у бок Польшчы пачалі перакрываць металічнымі шчытамі і калючым дротам. Некалькі аўтобусаў, што ўжо даехалі да мосту, развярнулі і адправілі назад. Гэтак а 2 гадзіне ночы ў пункце пропуску Берасці чэргаў не было. У апошні дзень працы мяжы вярнуцца ў Беларусь паспелі 271 транспарту. На выездзе ж было 116 аўтаў і 16 аўтобусаў. Прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск заявіў, што закрыць мяжу пастанавілі праз рост правакацый з боку Расіі і Беларусі ды супольнае вайсковае вучэнне «Захад-2025». Прайсці мяжу з еўразвязам, аднак можна праз Літву і Латвію. Працуюць пункты пропуску Каменны Лог, Медзінінкай, Беняконі, Шальчынінкай і Грыгораўшчына, Патарнейкі. Беларуская памежная служба гатовая да павелічэння плыняў на іншых кірунках у пазасталых дзейных пунктах пропуску на літоўскім і латышскім кірунках. Разам з тым шмат залежыць ад рытмічнасці працы і дбання пра тэхнічныя характарыстыкі пунктаў пропуску адносна прапускной здольнасці. Да павелічэння чэргаў мы гатовыя, але ўсё будзе залежыць ад эфекту бутэлечнага рыльца, назіранага цяпер у сувязі з тым, як працуе сумежны бок. Між тым, Латвія разглядае прапанову цалкам закрыць сухапутную мяжу з Беларусю і Расіяй на час вайсковых вучэнняў «Захад-2025». Праект пастановы 7 дзяржавы перадаў на разгляд камісіі нацыянальнай бяспекі. Да таго ж, як мінімум на тыдзень Латвія закрыла паветраную прастору ўздоўж мяжы з Расіяй і Беларусю. Гэта прэвентыўная захада, прынятая ў адказ на інцыдэнт з расійскімі беспілотнікамі, што заляцелі на тэрыторыю Польшчы 10 верасня. Парушэнню паветранай прасторы Польшчы расійскімі беспілотнікамі будзе прысвечанае пільнае паседжанне Рады бяспекі Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Яно арганізаванае з ініцыятывы Польшчы і мае прайсці сёння. Раней генеральны сакратар ААН Антоніо Гутэрэш выказаў занепакоенасць залётам расійскіх дронаў у Польшчу. Ён заявіў, што гэты інцыдэнт відавочна дэманструе рэальную рызыку распаўсюду вайны ва ўкраіне і пагрозу пашырэння гэтага разбуральнага канфлікту на рэгіён. У ноч на 10 верасня паводле польскіх уладаў у паветраную прастору краіны трапіла каля 20 расійскіх беспілотнікаў. У розных раёнах краіны адмыслоўцы знайшлі аскепкі 16 з іх. Адзін з дронаў пашкодзіў дах жылога дому ў вёсцы Вырыкі каля мяжы з Украінай. Вызваленых палітвязняў з беларускім грамадзянствам вывезлі ў Літву без пашпартоў. Пра гэта некаторыя з іх паведамілі медыа. Паводле выдання «Reform.news» у СІЗА КДБ замест адабраных пашпартоў палітвязням выдалі даведкі, што пацвярджаюць асобу. Менавіта з гэтымі дакументамі яны трапілі ў Літву. Візы ж на мяжы ім уклеівалі ў адмысловы бланк, што існуе для такіх выпадкаў. Учора ў Беларусі вызвалілі 52 палітвязняў, сярод іх 14 замежнікаў, у тым ліку грамадзяне Польшчы, Літвы, Латвіі, Вялікай Брытаніі, Францыі і Нямецчыны. Гэтаму папярэднічала сустрэча Лукашэнкі з намеснікам спецпасланніка Дональда Трампа Джонам Коулам у Палацы Незалежнасці. Апошнюю сваю чаргу паведаміў, што ЗША пастанавілі адмяніць санкцыі ў дачыненні нацыянальнага перавозніка «Белавія». Еўрапейскія абмежаванні пры гэтым будуць дзеяць. Дзе менавіта цяпер старшыня беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі «Народная грамада» Мікола Статкевіч, які быў сярод 52 вызваленых палітвязняў і адмовіўся выязджаць у Літву, пакуль невядома. Тое, што палітык вярнуўся на тэрыторыю нашай краіны, пацвердзілі літоўскія памежнікі і прадстаўнікі дэмакратычных сілаў.
Каб выскачыць з аўтобуса, Мікола Статкевіч выбіў дзверы. Некалькі гадзінаў ён стаяў пад мяжою на беларускім баку. Спробы пераканаць спадара Міколу ўсё ж выехаць у Літву плёну не далі. Лідар народнай грамады ў эміграцыі Яўген Вільскі, які таксама спрабаваў угаварыць Міколу Статкевіча перайсці на літоўскі бок, заявіў, што той разумее сваю ролю і гатовы выконваць яе да канца. Беларускія прапагандысты ў сваю чаргу распаўсюдзілі фэйк, што Мікола Статкевіч усё ж трапіў у Літву. Падчас візіту ў нашу краіну прадстаўніка Трампа Джон Койл заявіў, што ЗША хочуць вярнуць амбасаду ў Менск. Мэтую жа ўзаемадзеяння з уладамі Беларусі амерыканскі палітык назваў нармалізацыю двухбаковых стасункаў. Як можна расцэньваць гэткі крок Вашынгтону разам з паслабленнем для Белавіі? У спецыяльным эфіры Белсат у сваё меркаванне выказаў юрысты, былы палізняволены Юрай Зянковіч. Збольшага тыя крокі, які Трамп зараз робіць адносна да Лукашэнкі, яны збольшага сімвалічны. Гэта зняццё санкцый з Белавіі, мала чым дапаможа Белавіі як такавой, таму што Еўропу яны ўсё роўна лётаць не могуць. Будуць рамантавацца самалёты, але гэта можа нават гэтым ёсць пэўны пазітыў, таму што ўсё ж такі Боінг, які не рамантаваўся шмат гадоў, ім робіцца ненадзейным, і калі рамонт робіцца дзесьці на нейкіх левых прадпрыемствах, няхай лепш яны абслугоўваюцца ўсё ж такі на Боінгу, і няхай нашыя суграмадзяне Беларусі лётаюць больш бяспечна. Санітарна-эпідэміялагічная служба Беларусі праверыла аб'екты гандлёвай сеткі светафору. У выніку працу 31 дыскаунтара спецыялісты прыпынілі. Паводле праверкі, якая прайшла яшчэ ў жніўні, прадстаўнікі службы выявілі на ўсіх аб'ектах парушэнні санітарна-эпідэміялагічных патрабаванняў. Больш за 60% з іх звязаныя з адсутнасцю умоваў для выканання персаналам правілаў асабістай гігіены. Былі праблемы з утрыманнем гандлёвых залаў і складоў. Таксама крамы рэалізоўвалі тавары негарантаванай якасці і з парушэннем тэрмінаў прыдатнасці. Па выніку адмыслоўцы забралі з продажу амаль 15 тонаў небяспечнай прадукцыі. У жніўні беларусы адчулі далейшы рост цэнаў. Найбольш заўважна падаражэлі харчовыя тавары. У прыватнасці выраслі цэны для напояў, рыбы і садавіны. Што адбываецца на беларускім рынку, разбіраўся мой калега Сцяпан Кубік. Ён падлічыў, што ў жніўні гадавая інфляцыя ў Беларусі склала 7,2%. Гэта крыху меней, чым у ліпені, тады было 7,4%. Але для звычайных беларусаў такая статыстыка мала што змяняе. Найбольш працягваюць даражэць харчы. Рост склаў амаль 10% у параўнанні з леташнім жніўнем. Рэкардсмены ў падаражэнні безалкагольныя напоі. Яны выраслі ў цане больш як на 21%. На 15% падаражэлі рыба і морапрадукты, ласункі і цукар. Садавіна і арэхі дадалі 14%, а агародніна толькі 1,4%. Не адстаюць і паслугі. Аперацыі на пошце і кур'ерскія паслугі плюс 23,5%. Водазабеспячэнне і вываз смецця дадалі каля 21% ў цане. Нават наведванне бібліятэк і музеяў цяпер абыходзіцца даражэй, чым летась. На 20% падаражэлі газеты і іншая перыёдыка. Тым часам улады не адмаўляюцца ад свайго амбітнага плану стрымаць гадавы рост цэнаў у межах 5%. Пра гэта казаў асабіста Александр Лукашенко, а кіраўнік Нацбанку Роман Галоўченко паўтарыў: дапаможа так званая формула справядлівай цаны. Паводле чыноўнікаў, гэта не ручное кіраванне, а складаны разлік з дапамогу лічбавых тэхналогіяў. Аднак эканамісты нагадваюць, цэны павінны фармавацца рынкам, а спроба штучна іх утаймаваць часта вядзе да дэфіцыту. Гэта ўсе навіны ў кароткім аглядзе. Падсумаванне інфармацыйнай карціны дня глядзіце о 19-й аб'ектыве і студыі Белсат. Заставайцеся з намі.